Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Ну і мы ізноўку вяртаемся да шакуючых тэмаў, таму што ў нас расследаванні, якімі з вами будзем дзяліцца мы, ну не столькі вось я, а як мае госці. Нават не гости, а один гость, потому что у нас зараз автор шиковного расследования на военную тематику Александр Ярашевич, журналист-расследовальник бюро «Медиа». И моя сённяшняя будет сувядоўца гэтага стрыма Ксения Везнякоўцева. Яна будет таким граючым тренером, экспертом у расследовательской журналистицы, будзе подказывать мне, где за что ухапить нашего гостя Олеся Ярашевича, каб выпытать у яго всю подноготную гэтага расследования. Привитание, Олесь. Привитание, Ксения. Добрый день. Давай пачнем все ж таки с тебе. Тому что я зараз агульнае пытанне хочу задать да тебя як эксперткі у журналісцкай расследовательской журналістыцы, потому что сённяшняе расследование, якое мы будем прэзентаваць, якое зрабіў Олесь Ярашевич, яно тычыцца вайсковай тэмы, дакладней працы беларускіх прадпрыемстваў на расійскі военно-прамысловы комплекс. Але мы уже бачылі таких расследаванняў вельмі шмат. Гэта і на гэтую тэму рабіў і беларускі расследовательскі цэнтр, і Белпол, і здаецца ваша таксама не першае расследаванне у гэтым накірунку. То бок, няўжо не ўсё яшчэ сказалі, няўжо не ўсё раскапалі, не ўсю карціну яшчэ маем? Вот як ты оцениваешь Вовля? Ну, конечно, нет, потому что война идет уже 5-й год, сегодня начался, и, конечно же, российский оборонзаказ, он продолжает расти, потому что российские военные предприятия не могут обеспечивать того объема оптики, различного оборудования, комплектующих, да, для какой-то техники, да, для авиабомб и так далее, для различных летательных аппаратов. И, конечно же, ресурсы Беларуси и белорусского военно-промышленного комплекса, конечно же, приходится очень кстати Путину, который активно это использует, да. Плюс, конечно же, не забываем про то, что это, конечно же, большие деньги, это очень большой заказ, и белорусские предприятия в большинстве своем как раз-таки испытывали в этом сегменте, в этом секторе экономики, в том числе какие-то дефициты средств, да. Поэтому, конечно же, российский оборонзаказ, он обеспечивает в первую очередь режим Лукашенко и эти предприятия деньгами. И про это нужно говорить. И нужно говорить как можно чаще. И не только расследователям, а вообще всем напоминать о том, что война, она не где-то там вот далеко от нас, а мы здесь живем в спокойствии. Она уже у нас стоит на пороге, и Беларусь является ее, к сожалению, активным участником. Ну что ж, давайте звернемся до расследавання, якое было апублікаванае учора у гадавіну, чарговую гадавіну великамаштабнага ўварвання России ва Украину, у тым ліку і найперш з тэрыторыі Беларусі. Вось, Олесь, давай пачнем з самага пачатку. Вот я нездарма задаў Ксении пытанне наконт таго, што ўжо шмат расследаванняў на тэму уцягнутасці беларускіх прадпрыемстваў у працу на расійскую военку, і чаму, што стала нагодай, што стала падставай для таго, каб табе наноў пачаць капаць гэтую тэму? Ну, нагода была такая, что мы атрымалі доступ до мытных дадзеных и пачалі правяраць, там, а чым займаюцца беларускія прадпрыемствы, што яны экспартуюць у Россию. Мне просто стало цікава, ці ёсць там дадзеныя пра пастаўкі ўзбраення у Россию. Апынулася, што ёсць. Я зайшоў на сайт вайскова-прамысловага камітэта і вырашыў паглядзець спіс усіх прадпрыемстваў, якія належаць, да, альбо падпарадковваюцца вайскова-прамысловаму камітэту, але, на жаль, такого спіса ўжо няма. Ён схаваны. Добра, што ёсць архіў. У архіве я знайшоў усе гэтыя прадпрыемствы, якія належаць да вайскова-прамысловага камітэта, ну і пачаў як бы шукаць па кожнаму прадпрыемству дадзеныя.
І мы знайшлі, што дзесьці каля десятка розных прадпрыемстваў пастаўляюць рознае абсталяванне ў Расію прадпрыемствам расійскага вайскова-прамысловага комплекса. І ў асноўным гэтыя прадпрыемствы яны знаходзяцца пад санкцыямі ЗША, пад санкцыямі Европы альбо пад санкцыямі Украіны за то, што ўдзельнічаюць у вайне. Ну і адпаведна зразумела, што як вы кажаце, ўжо шмат рабілі на гэтую тэму і в Беларусі, в Украіне, і калегі з іншых краін расследавання. Таму нам было цікава ў першую чаргу знайсці дадзеныя пра тыя прадпрыемствы, пра якія нічога не распавядалі, да? І нічога не распавядалі альбо мала распавядалі. Ну і вот мы засяродзіліся на двух такіх прадпрыемствах, гэта Пелінг і АКБ ТСП. Алесь, вот давай, может быть, я пераб'ю цябе на гэтым моманце, тому что сам матэрыял, само гэта расследаванне ты пачынаеш з гісторыі сям'і, украінка Ганна Харламова опісвае гібель свайго былога мужа, і яны жыхары Харкова, і загінуў Антон Поляков 25 мая 24 года, калі фронтавыя знішчальнікі расійскія Су-34 скінулі на Харкаў авіабомбы. То бок гэта просто такая трагічная гісторыя, каб зачапіць, ці ўсё ж таки пра авіабомбы, і не здарма беларускі расследавальнік расказвае і з гэтай гісторыі пачынае сваё расследаванне. І каб зачапіць і не здарма, так? Я ўвёў такі як бы эмацыйны момант, каб людзі больш разумелі, дык ў чым роля, якую ролю грае беларускі рэжым альбо беларускія прадпрыемствы ў гэтай вайне, так? І пачаў вот з гэтай атакі на харкаўскі гіпермаркет «Эпіцэнтр», падчас якога загінула 19 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей, з гісторыі аднаго чалавека. Ну, дык справа ў тым, што я пачаў глядзець гэтыя мытныя дадзеныя і гляджу, што, напрыклад, і той жа Пелінг і кампанія КБ ТСП яны пастаўляюць розныя кампаненты для расійскіх прадпрыемстваў. Я пачаў збіраць інфармацыю пра гэтыя расійскія прадпрыемствы і выявіў такі ланцужок. Аказваецца, напрыклад, што той жа Пелінг, ён пастаўляе такія, як бы прылады для прыцэлаў, так, для расійскай кампаніі ў Маскве, якая называецца Ведапраект, да? А гэтая кампанія Ведапраект, яна якраз такі удзельнічае ў вытворчасці гэтых авіабомбаў, якімі бомбілі Харкаў, у тым ліку гэты гіпермаркет. Ну, напрыклад, што нам стала вядома, што Пелінг, напрыклад, пастаўляў туды для гэтай кампаніі расійскай прыборы распазнавання цэляў, да? А Ведапраект якраз такі у межах кааперацыі па вырабе гэтых авіабомбаў яна адказвае за сістэмы канечнага навядзення. То бок ланцужок як бы складваецца і становіцца зразумела, што частка там беларуская прадукцыя просто потым могла быць запіхнутая ў гэтую бомбу. Ну і гэтыя бомбы, пра якія мы распавядаем, называюцца УМПБ. Ну імі вельмі часта бомбілі Харкаў, і яны такія, што іх як бы цяжка збіваць. Вот у чым справа. Ну і гэта як бы не адзіная прадукцыя, якую пастаўляюць беларускія прадпрыемствы ў Расію. Мы таму звярнуліся па каментары да галоўнага ўправлення выведкі Міністэрства абароны Украіны, таго самага ўправлення, якое калісьці ўзначальваў усім вядомы Кірыла Буданов, да? І яны даслалі нам спіс з цэлых 19 прадпрыемстваў. Пра нейкія прадпрыемствы ўжо хтосьці распавядаў, але нейкія прадпрыемствы, напрыклад, нідзе інфармацыі пра іх і не было. Таму агулам як бы ёсць новая інфармацыя, да, якую мы распавядаем, і ёсць інфармацыя як бы старая, тому што хацелася паказаць карціну ў цэлым, да, як яна выглядае, там колькі агулам гэтых прадпрыемстваў задзейнічана ў выкананні расійскага абаронзамовы.
Я бы, кстати, хотела, вставить 3 копеечки свои. Вот вы сконцентрировали внимание на том, вот, что мы добавили вот эту human story, но я как раз-таки считаю, как журналист, что это очень классный вариант показать то, как непосредственно режим Лукашенко, как Беларусь, как субъектное, да, государство влияет непосредственно на войну в Украине, да, то есть если изначально можно было говорить там о каком-то в меньшей степени соучастии, да, в начале войны, когда были предоставлены территории, то сейчас мы видим о том, как реально военно-промышленный белорусский комплекс влияет на войну в Украине. То есть комплектующие поставляются для определенных каких-то военного оборудования, которое непосредственно убивает украинских мирных жителей, ни в чем не повинных людей. И эта история с Харьковским эпицентром, это буквально одна там на десятки тысяч, потому что люди гибнут каждый день. И уже мы можем говорить о том, если мы обсуждаем количество предприятий, которые снабжают, обслуживают российский военный заказ, то здесь уже, конечно, масштаб такой, что Беларусь и режим Лукашенко являются соучастниками в этой войне, потому что они уже непосредственно причастны к убийству мирных жителей в Украине. Я хотел бы яшчэ один момант закрануть. Вось ты, Алесь, узгадаў гэты ведапраект, якому Пелінг пастаўляў свае прыборы распазнавання цэляў. Я гляжу тут, на якую суму гэтых прыбораў было пастаўлена. 3 мільёны 644 тысячи там с копейками, умоўна кажучы. Наколькі гэта значны заказ? Гэтыя прыборы, яны ж як бы самі невялікія. Уявіце там якую-нибудь мікрасхемку альбо нейкую невялікую дэталь, якая не будзе каштаваць там мільёны даляраў, альбо там рухавік, напрыклад, да? Альбо нейкі станок, альбо нешта іншае. Гэтая дэталь, яна каштуе не шмат, але яна патрэбная для таго, каб навесці гэтую авіабомбу на той жа харкаўскі гіпермаркет і цэнтр. Без яе гэта немагчыма. Агулам, калі браць дадзеныя, якія мы сабралі, то толькі па двух гэтых кампаніях АКБ, ТСП і Пелінг з 22 по 25 год аб'ёмы паставак яны перавышаюць 150 мільёнаў даляраў. Здаецца, за некалькі гадоў невялікая сума, але калі браць лічбы ў цэлым, то Белпол публікаваў статыстыку ў сваім дакладзе якраз такі пра вайну ва Ўкраіне, саўдзел беларускага рэжыма ў гэтай вайне. Яны называлі наступныя лічбы, што ў 22 годзе аб'ёмы экспарта военно-промыслового комплекса Беларусі яны дасягалі там каля 500 мільёнаў даляраў, а ўжо ў 24 годзе гэты аб'ём перавысіў 1 мільярд даляраў. Гэта вялізныя грошы. Мы паказваем толькі частку таго, што пастаўляе Беларусь у Расію. Ксения, я хотел бы таксама просто паколькі агульнае такое пытанне. Алесь сказал про тое, что калі ён там полез шукаць спісы прадпрыемстваў на беларускія это сайты, нічога не знайшоў. Добра, что інтэрнэт, так кажуць, усё памятае, калі умець карыстацца, можна выцягнуць. Але наколькі вось гэтая з'ява, калі падчышчаюць за сабой сляды на сайтах, там закрываюць інфармацыю, здымаюць інфармацыю, наколькі гэта зараз агульная з'ява і наколькі яна перашкаджае працы расследовальников? Конечно же, это безусловно мешает, потому что тебе приходится тратить время на то, чтобы найти то, что должно лежать в свободном доступе. Насколько это актуальное сейчас явление? Да, на самом деле очень актуальное, потому что уже не раз мы подчеркивали, и в том числе в своих материалах, о том, что власти поджимают, они поняли, какими инструментами в том числе пользуются журналисты и журналисты-расследователи, и, безусловно, они пытаются эти инструменты ликвидировать. Да, сначала там начинают почищать сайты, потом там закрывают кадастровую базу, потом там еще что-то, да. Сейчас происходит история, когда единый государственный регистр, да, который должен предоставлять услугу эту платную по выдаче информации там о бенефициарах юридических лиц. А на сегодняшний день он частично уже вычищен, да, то есть мы писали о том, что скрытая информация о компании, в которой есть доля у внука Лукашенко, да, есть уже признаки того, что почистили данные
обо всех компаниях, которые принадлежат холдингу рыбному Людмилы Неронской, да, то есть, это же все делается не просто так. В этом непосредственно есть общественный интерес, и власти пытаются его ограничить, чтобы как бы журналисты и журналисты-расследователи, как ретрансляторы этой информации, доносили ее обществу, чтобы общество вообще ориентировалось в том, а что на самом деле происходит в Беларуси. А в Беларуси происходит просто безобразие и беспредел. Ну да, дарэчы, вы ведаеце, колькі ў гэтай беларускай у двукосі прадукцыі заходніх кампанентаў, у тым ліку і нямецкіх, але ж пра такое вы не будете тут распавядаць, бо гранты адразу адбяруць. Мне вот здзіўляюць гэтыя людзі, у якіх, здаецца, на грантах, на тэме грантаў зусім там как бы троху змясцілася светаўспрымання, вот усё праз гранты, неяк вот усё відаць. Калі там нейкія гранты, то все вот так вот вочы. Да, дарэчы, і Карпека пишут тут, вот усіх там зневажае в інтэрнетах, тому что у яго гранты ёсць, і таму ён можа сабе гэта дазволіць. Дарэчы, свою оборону, пераб'ю вас, выбачаюсь, свою оборону могу сказать, что это наше не першае расследование про войну. Мы ранее рабілі расследаванні про поставки там розных компонентов у Россию, про беларускіх пасярэднікаў и так далей. У тым ліку про поставки там европейских альбо американских микросхемаў для российского военно-промыслового комплекса. Так что мы гэтую тему асвятляем. Просто зараз у нас фокус быў на іншае. Нам хацелася показать, а якую роль беларускі рэжым грае ў гэтай вайне, якую роль вайсково-промысловы комплекс Беларусі грае ў гэтай вайне, тое, што вырабляецца менавіта у Беларусі, так? Алесь, давай яшчэ звернемся да тэмы. Ось ты сказаў, што прыйшоў адказ ад ГУРа з Украіны наконт беларускіх прадпрыемстваў. Што яшчэ там было ў гэтым спісе? Што адметнага? Таму што я чытаю тут, што быў указаны і мінскі завод колавых цягачоў, і іншыя, там маладзечанскі завод парашковай металургіі і гэтак далей, але наколькі гэта значныя прадпрыемствы? Вот у чым спецыфіка зараз вот таго расследавання тых прадпрыемстваў, якіх вот вы зараз паглядзелі? Потому что вот я читаю каментар, які вам даў Паўло Радзь, аналітычнага цэнтра «Украінская прызма», і ён піша пра тое, што беларускія прадпрыемствы неяк вырабляюць вузкаспецыялізаванае абсталяванне. Вот што гэта, якое это значэнне мае? Вот што, наколькі это значны момант у расследаванні і увогуле у супрацы беларускіх прадпрыемствах з расійскай ваенкай? Тут увогуле можна раздзяліць умоўна гэтыя прадпрыемствы на такія тры асноўныя вектары, да, па якім яны працуюць. Першы вектар, і гэта бачна з адказа галоўнага ўправлення выведкі Міністэрства обороны Украіны, і так нам сказалі эксперты з цэнтра, незалежнага цэнтра «Украінская прызма», той жа Паўло Радзь, якога вы узгадвалі. Першы вектар, па якім працуюць беларускія прадпрыемствы, гэта пастаўка колавай тэхнікі. Тут можна ўзгадаць і той же МЗКТ, на шасі якіх усталёўваюць ракетныя комплексы «Іскандер», з якіх запускаюць ракеты і бомбяць Украіну. Альбо, напрыклад, вот новая информация для меня была такая, что, например, Минский автомобильный завод поставляет свои грузовики для Министерства обороны России, у якіх ездят там российские войсковцы на фронте и так далее. Да? Другі важный такі кірунак – это ремонт розной техники. Так? И мы вот у своим расследовании там распавядаем, менавіта якія прадпрыемствы ажыццяўляюць ремонт гэтай тэхнікі. Гэта, напрыклад, 558 авіяцыйны ремонтны завод. Ён ремонтуе расійскія самалёты знішчальнікі СУ, а таксама верталёты і гэтак далей. Новая для мяне інфармацыя, напрыклад, была, якую дала нам украінская разведка, это што барысаўскі завод па ремонце радыёэлектроннага ўзбраення, напрыклад, ён ремонтуе зенітна-кіраваныя ракеты і гэтак далей.
Ну і трэці такі важны кірунак, вот про які вы узгадалі, што в Беларусі як бы вырабляюць тое, чаго няма ў Расіі. Тут якраз такі размова ідзе про такую хутчэй про оптыку і электроніку, так. Ну і тут можна узгадаць ужо сумна вядомы Пелінг, які пастаўляе прыцэлы для розных танкаў, якія удзельнічаюць у вайне і гэтак далей. Для мяне, напрыклад, у адказе Міністэрства обороны Украины там новая інфармацыя была про тое ж про лідскі завод оптыкі, які, напрыклад, таксама пастаўляе там спецыяльнае абсталяванне прыцэльнае для бронетранспарцёраў і гэтак далей. Ну і тут можна згадаць таксама інтэграл, про яго была раней інфармацыя, вялізнае расследаванне рабілі калегі з беларускага расследавальніцкага цэнтра. Ну і мы просто паглядзелі крыху ўглыб і знайшлі інфармацыю, што вот мікрасхемы, якія вырабляюць на інтэграле, яны выкарыстоўваюцца ў ракетах, якімі бомбяць таксама Украіну, в асноўным крытычную інфраструктуру. І мы в якасці прыклада прыводзім такія ракеты, як Х-69, якія выкарыстоўвалі падчас бомбёжкі на Трыпольскую цеплавую электрастанцыю. Яна цалкам была знішчана гэтымі ракетамі. Прыводзім там цытату топ-менеджера цэнтра энерга, да, які кажа, што маштабы разбурэнняў жахлівыя, гэта для нас самы вялікі выклік за всю гісторыю прадпрыемства. Да. Просто фактычна знішчылі прадпрыемства, якое падпітвала, пастаўляла электраэнергію ў Кіевскай, Чаркасскай, Житомирской областях. Тому эта информация от Министерства обороны, от управления выведки, она дозволила як бы так систематизовать веды, да, и зразумець, по яких кірунках беларускія прадпрыемствы працуюць у России. Ну и так само мы даведаліся про новые прадпрыемствы, якія раней нідзе не свяціліся, да, як той же завод по ремонту радыоэлектроннага узбраення, там, альбо завод Цветатрон, які, здаецца, быў увогуле як бы ніякага дачынення да военной прадукцыі не мае, але таксама як задзейнічаны у пастаўках прадукцыі для расійскага военно-прамысловага комплексу. То бок, умоўна кажучы, у дадзеным выпадку ваше расследаванне, твоё расследаванне найперш было скіравана на тыя прадпрыемствы, якія вырабляюць такую складаную нейкую там прадукцыю, умоўна кажучы, нейкую такую одну невялічкую запчастачку, схемачку там ці яшчэ што-небудзь, але без якой вось гэтая дура здаравенная, там бомба, авиабомба, там ці які-небудзь там ракета, там ці яшчэ што-небудзь просто не сможа даляцець да сваёй цэлі. Ну так, і ў тым ліку мы распавядаем про тое, што не толькі такія там мікрасхемкі, да, напрыклад, пастаўляюцца ў Расію, а і, напрыклад, цэлыя шасі альбо грузавікі, да, про якія я казаў, на якіх ездзяць расійскія вайскоўцы, альбо на якіх ставяць цэлыя зенітна-ракетныя комплексы, з якіх запускаюць ракеты, альбо тое, што беларускія спецыялісты рамантуюць самалёты, да, якія былі падбітыя узброенымі сіламі Украіны і гэтак далей. Ну, апошняя інфармацыя таксама яшчэ адзін кірунак, які можна было б выдзеліць у дадатак, да, до того, что мы уже распавялі, калі Владимир Зеленскі ўвёў персанальныя санкцыі супраць Александра Лукашэнкі, ён тлумачыў прычыны, чаму гэта адбылося. Адна з прычын это тому, што ў Беларусі з'явіўся арэшнік, да? А другая прычына это тое, што расійскія аператары дронаў выкарыстоўваюць беларускія вышкі мобільныя, да, на якіх усталёўваюць ретранслятары, каб наводзіць гэтыя дроны, дакладней наводзіць гэтыя дроны на беларускія цэлі, то бок не на беларускія, на украінскія, выбачаюся, цэлі. Таму тут можна сказаць, што апрача як бы вот удзелу прадпрыемстваў удзелу прадпрыемстваў у гэтай вайне ёсць таксама такі кірунак, это як выкарыстанне беларускай інфраструктуры ў гэтай вайне, да, што з тэрыторыі Беларусі ідуць з дапамогай гэтых вышак, як бы ажыццяўляецца пералёт этих дронаў. Вот. Ксенія, да вас будзе пытанне. Я читаю, зацапіўся за один сказ у тэксце расследавання Алеся.
АКБ ТСП прыватнае беларускае военное прадпрыемства, звязанае з Сергеем Бацяновскім, зяцем былога прэм'ер-міністра Сергея Лінга. Скажите мне, як спецыяліст по сямейнаму бізнесу сям'і Лукашэнкі, а вот усё тое, пра што мы зараз гаворым, а можа і не ўсё, не толькі гэта, вот эта вайсковая тэматыка, наколькі у яе завязаная сям'я Лукашэнкі, наколькі іх кішэня папаўняецца за кошт вот менавіта вось гэтых крывавых грашэй? Ну, конкретную схему я вам тут не подскажу, но, безусловно, можно говорить о том, что Беларусь и режим Лукашенко заинтересованы в этой войне, потому что они стратегические союзники России, и Лукашенко это даже не скрывает, он это подчеркивает, да, что, значит, у нашего союзника, у России идет война. Конечно же, мы им помогаем, ну, как бы, какие вопросы? И действительно, абсолютно никаких вопросов к этому нет, потому что в сложные времена, в экономический кризис, конечно же, нужно искать какие-то варианты, как сэкономить, как наполнить казну, там, опять же, вот этих вот убыточных предприятий, которые, там, у которых есть классная инфраструктура местами, да, есть экспертность, есть обученные сотрудники, которые могут там производить какие-то уникальные штуки, да, но у них нет заказа. Когда есть война, заказ есть всегда, потому что можно зарабатывать не только на строительстве цивилизации, но и на ее крушении, что сейчас происходит. И, безусловно, конечно же, белорусский режим ищет дополнительные пути заработка, как еще можно навариться. И, конечно же, ну, как говорится, кому война, кому мать родная. На войне зарабатываются деньги, и это происходит не только в Беларуси, но и в том числе в России. Одни предприятия зарабатывают на том, чтобы уничтожать какие-то объекты, в том числе и гражданскую инфраструктуру в Украине, да, а другие, такие как вот Иванов, да, из Минобороны, потом приезжают на Донбасс, на эти оккупированные территории, да, разрушенные, начинают их отстраивать, да, и опять же зарабатывают на вот этом подряде у государства. То есть здесь выполняются две цели. Во-первых, решаются свои стратегические задачи в рамках ведения войны, а вторая, это, конечно же, на войне можно и нужно зарабатывать, и они это понимают. Алесь, а ты як адкажаш на вось гэтае пытанне? Ну не здарма ж ты вось гэты момант пра зяця і прэм'ер-міністра былога уключыў у гэты свой матэрыял. Ну, в асноўным прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплексу належаць дзяржаве. То бок это дзяржаўная ўласнасць, але ёсць як бы шэраг такіх прадпрыемстваў, іх не шмат, як вот, напрыклад, АКБ ТСП, якія стварылі людзі блізкія да военно-прамысловага комплексу. Людзі, якія раней працавалі там, напрыклад, раней, я памятаю, мы рабілі расследаванні пра такое прадпрыемства Тетрайдер, якое таксама пастаўляла узбраенні для Азербайджана, пры дапамозе якіх, ну, зенітна-ракетныя комплексы, пры дапамозе якіх яны збівалі армянскія дроны, там і іншыя ракеты і гэтак далей. Ну, дык там, я наколькі памятаю, уладальнік кампаніі, ён выхадзец з гэтага вайсковага прамысловага комплексу. Таксама тое ж і Бацяновскі, просто чалавек, які круціцца ва ўрадавых колах, бо ягоны зяць гэта былы прэм'ер-міністр Сергей Лінг. У цябе як бы адпаведна больш магчымасцяў для таго, каб атрымаць абаронзаказ, бо простым людзям не даюць як бы магчымасць вырабляць узбраенні, экспартаваць іх, зарабляць на гэтым грошы і так далей. Але тым не менш, як бы, хоць асноўная маса прадпрыемстваў дзяржаўныя, за кошт вот гэтага экспарту, за кошт таго, што яны, напрыклад, зарабляюць на вайне, гэта папаўненне бюджэта, у тым ліку казны, у тым ліку скарбонкі, да, і у тым ліку за кошт гэтага можна, ну, там, карміць губазік, да, беларускі і гэтак далей, працягваць яго карміць, да. Ксенія, Алесь пачаў расповед пра сваё расследаванне з таго, што патрапілі ў рукі мытныя дэкларацыі. Калі ўвогуле глядзець і ўвогуле как бы на гэтую тэму глянуць, вот мытныя дэкларацыі, мытны кантроль і ўвогуле мяжа, наколькі лукашэнкаўскаму рэжыму, прадпрыемствам атрымліваецца абыходзіць, можа быць, санкцыйныя абмежаванні, ці можа быць праз тое, што у нас тут нешта не падсанкцыйнае, а ў Расіі падсанкцыйнае, пастаўляць, дапамагаць Расіі атрымліваць пэўныя тавары з захаду таго ж самого.
Безусловно, про эту проблему мы уже толдычим многие годы о том, что санкции по отношению к России и к Беларуси, они должны быть абсолютно синхронизированы, потому что из-за того, что они неравномерны, где-то что-то в России под санкциями, а у нас, например, какой-то сектор экономики это не касается, выходит такая ситуация, что вот этот вот как раз-таки обход санкций, он и становится для Беларуси возможным. И война здесь тоже не исключение, потому что какая-то, допустим, часть каких-то комплектующих может быть, например, под санкциями в России, но не под санкциями в Беларуси, да, и Беларусь становится вот таким вот, как бы, такой нейтральной территорией для России, да, куда, как бы, не долетают ракеты, Украина же не бомбит объекты в Беларуси, да, что можно спокойно, как бы, ввести, собрать, либо просто вывести и перепродать под заказ, там, например, России, да, то есть все равно нужно гармонизировать санкции в отношении России и Беларуси, в первую очередь, конечно же, вот этой вот военной промышленности, потому что это дает лазейки режиму помогать дружественной России уничтожать Украину. Алесь, а ты что скажешь, наколькі ўсё ж таки завязаны вот Беларусь на тое, чтобы, по-першае, абыходзіць санкцыі, по-другое, каб дапамагаць России атрымліваць з захаду нейкія элементы, запчасткі, часткі, якія яна не можа праз санкцыйныя абмежаванні атрымаць. Ці можа наадварот, яны маюць магчымасць атрымаць гэтыя часткі, каб уставіць у свае прыборы, а потым гэтыя приборы поставить в Россию? Мне здаецца, что на пачатку войны, калі 22 год, 23 год, тады вот якраз таки калі санкцыі былі мала синхронизаваныя, да, і, напрыклад, некаторыя дэталі, якія было забаронена пастаўляць, напрыклад, з Амерыкі альбо Европы ў Россию, можна было пастаўляць з гэтых краінаў еўрапейскага звяза, напрыклад, у Беларусь. І гэтым карысталіся беларускія пасярэднікі, яны завозілі розныя кампаненты ў Беларусі, потым перапрадавалі іх далей у Россию. Мы рабілі таксама про тое, як, напрыклад, там амерыканскія мікрасхемы беларускія пасярэднікі перапрадавалі у Россию и так далей. Але чым даўжэй ішла вайна і чым і беларускі рэжым працягваў у ёй удзельнічаць, тым больше тыя санкцыі сталі синхронизаваныя, так, і ўжо менш лазеек як бы ёсць, якія можна абысці. Там увогуле просто каб зразумець, наколькі яны синхронизаваныя, гэта вельмі цяжкую трэба працу зрабіць, бо там, не ведаю, сотні розных мытных кодаў, каб зразумець, як бы, ці там усе коды яны под санкцыямі в Беларусі, в России, трэба вялізную працу зрабіць, вот. Это вельмі цяжка. Але за гэты час, як бы, что адбылося в Беларусі, так это, мне здаецца, тое, что в Беларусі з'явіліся як бы спецыялісты, да, по абыходзе санкцый, то бок людзі, якія умеюць іх абыходзіць, бо Беларусь давно под санкцыямі, і зараз вот самыя маштабныя санкцыі былі уведзеныя, таму я думаю, что шмат якія расійскія прадпрыемствы, яны карыстаюцца экспертызай, да, вот этих людзей, якія умеюць абыходзіць санкцыі, і для гэтага не абавязкова ствараць кампанію ў Беларусі і так далей, яны ж могуць наствараць тых кампаній і ў Еўропе, і дзе заўгодна, і ў Кітаі, і ў Гонконгу, і гэтак далей, і праз гэтыя кампаніі пасярэднікі там праз мяняць мытныя коды, напрыклад, альбо падрабляць мытныя дэкларацыі, там пісаць, што гэта прадукцыя едзе куды-нибудь там у Грузію альбо Арменію, не будзе выкарыстана для войны, а потым у выніку урэшце рэшт яна апынецца на этих расійскіх вайсковых прадпрыемствах. Таму так я бачу як бы гэтую сітуацыю, як яна зараз выглядае. Кстати, да, между прочим, вот Олесь очень правильно подметил касательно того, что Беларусь действительно имеет экспертизу, как нужно обходить санкции. Мы видели множество таких примеров, и когда это касалось удобрений, и когда это касалось древесины, и абсолютно разных секторов экономики. Мы видели столько различных схем, как можно там из Беларуси в Беларусь получить что-то подсанкционное и вывести это дальше, там в ту же Россию, что действительно это может быть очень полезный опыт, в том числе и для российских чиновников и частных предприятий, которые занимаются, которые вынуждены как бы заниматься обходом санкций, потому что, конечно же,
Россия настолько увязла в этой войне, что она просто, ну, ее душат этими санкциями, они пытаются как-то выживать и искать какие-то пути отхода. И в Беларуси как раз-таки есть эти люди, и это, ну, это и представители какого-то государственного сектора, и, конечно же, это бизнесмены, приближенные к Лукашенко, которые действительно еще в начале, когда только появились первые санкции в 2020 году, довольно-таки быстро набили руку и поняли, каким образом можно обходить, потому что вариантов там не особо много, и схемы, в принципе, довольно-таки понятные. Но, тем не менее, для того, чтобы там тому же Евросоюзу объяснить, почему вот конкретно на этих людей нужно вести санкции, да, почему они этого заслуживают, это занимает довольно-таки продолжительный период времени для того, чтобы там собрать доказательства, для того, чтобы они их рассмотрели, посчитали убедительными. И за это время, пока происходит вот эта вот бюрократия, они успевают сделать довольно много по обходу и даже, например, какие-то схемы как бы поменять. То есть это вот эта игра, когда белка вот бегает вот в этом колесе, то есть мы за ней гонимся, а они от нас убегают. Дарэчы, вось сапраўды цікавы момант. Вот мяне вельмі уразіла, што і вот у гэтых страшных ракетах X-69 была выяўлена беларуская электроніка. Да, безумоўна, і у нас это гучала, і ад у расследаваннях іншых таксама агучвалася, што у рознай там тэхнікі, узбраеннях, там ракетах, шахедах, там іншай хрэні, якую выкарыстоўвае расійская армія, запчастак з усяго света хапае, не толькі беларускіх, але і еўрапейскія, і карэйскія, і амерыканскія, і якіх толькі нема. І вот як у дадзеным выпадку там сказали, а што вы вот толькі пра беларускія гаворыце, а не кажаце пра заходнія, што вам скажаце, гранты абрубяць адразу. Слухайте, это тое ж самае як с санкцыямі, калі вот Беларусь, той же самый Белпол кажа, что вот паглядзіце, там трэба ўводзіць санкцыі там за абход санкцый беларускімі прадпрыемствамі, прыходзяць і кажуць, что так а вот казахскія абходзяць, чаму там на іх не накладаеце, а вот грузінскія абходзяць. Слухайте, у грузінскіх у Грузіі ёсць грузінскія расследавальнікі, ёсць грузінскія палітыкі, ёсць грузінскія апазіцыянеры, ёсць у рэшце рэшт еўрапейскія структуры, якія мусяць адсочваць схемы абыхода санкцый і накладаць на тых, хто гэта абыходзіць. Чаму гэтым павінны займацца беларускія расследавальнікі там ці яшчэ хто-небудзь, каб яшчэ мало того, што сваіх, так яшчэ і іншых прыцягваць. Так і ў гэтай сітуацыі за запчасткамі ў ракетах X-69 там еўрапейскімі там ці якімі іншымі, ну хай еўрапейскія расследавальнікі зробяць расследаванне і пакажуць сваім палітыкам, што робяць сваі ж мясцовыя прадпрымальнікі. А беларускія расследавальнікі паказваюць беларускі след. Так вот, далей, калі Да, Олесь. Дарэчы, перабіваю. Я, дарэчы, хочу параіць вот этим людям. Недавно у наших партнеров у Центра по даследаванню коррупции и организованной злочинности вышло вялізнае расследаванне якраз таки про тое, якія еўрапейскія кампоненты выкарыстоўваюцца, напрыклад, у тых же шахедах для якімі бомбяць Украіну. На сайце occrp.org можна пачытаць, як бы там вельмі шмат цікавай карыснай інфармацыі. Ну и опять же, европейские расследования. Ну и опять же про европейские компоненты, да, я думаю, что не нужно объяснять, что не все европейцы, в том числе, против войны. Всегда можно найти какую-то лояльную компанию, которая как бы, ну, призакроет глаза на то, куда отправляются их продукция и как она в дальнейшем будет использоваться, да. И как показывает практика, таких компаний может быть таки довольно много, и они тоже умеют обходить санкции и придумывать различные лазейки. Самая яркая история, наверное, это яхта Путина, которой нужен был ремонт, и они нашли компанию в Италии, компанию в Турции, которая с удовольствием предоставит вот эти вот подсанкционные запчасти для его яхты. Более того, они там предложили вариант, как их можно привезти, через какую фирму перевести деньги и так далее. То есть они там тоже как бы делают бизнес. И, конечно же, наши коллеги из европейских стран в том числе стараются
тоже делать расследование про как бы критические какие-то вот эти моменты в своей стране. Ну да, потому что белорусских расследователей нас, к сожалению, немного, мы дефицитный товар, за всеми, как говорится, не угонимся. Ну и давай, Олесь, на завершение. У тебе заканчивается твой материал такой часткой, якую ты заглавіў «Золотая жила». Ўсё ж таки, калі мы бярем вось гэты кавалак працы, на які было скіравана твоё расследаванне, працы, я маю на увазе беларускіх прадпрыемстваў на расійскую ваенку, колькі яны з гэтага маюць, колькі зарабляюць, што показала твоё расследаванне? Ну, по тых прадпрыемствах, про якія мы непасрэдна распавядалі, там Пелінг і АКБ ТСП, то там за некалькі гадоў сума 150 мільёнаў даляраў, але ў цэлым можна казаць, што абароты военно-прамысловага комплекса зараз падчас вайны яны перавышаюць $1 мільярд. Гэта вельмі вялізныя грошы, і я думаю, што Лукашенко у тым ліку і гэтым кіруецца. З аднаго боку, мне здаецца, што ён як бы не можа адмовіць Пуціну, да, калі ён яго просіць пастаўляць там нейкія боепрыпасы, альбо мікрасхемы, альбо там грузавікі, альбо шасі, гэтак і далей. З іншага боку, ён разумее, што гэта зараз у яго з'явілася магчымасць хутка зарабіць вялікія грошы, якія там можна у тым ліку выкарыстоўваць на утрыманні сваёй улады, каб карміць, напрыклад, сілавікоў, да? Таму што ўсе гэтыя дзяржаўныя прадпрыемствы яны плоцяць падаткі ў казну, за кошт якіх у тым ліку кормяцца і сілавікі. Таму... Более того, там еще в этой истории открывается дополнительное окно возможностей, потому что в режиме войны очень сложно торговаться, и можно винтить цены на эти товары, как бог на душу положит, и продавать их даже еще дороже, чем они могут как бы стоить на рынке, потому что если там Лукашенко тот же, возможно, не может отказать Путину, да, Путин тоже не особо может отказываться от помощи Лукашенко, потому что не так много у него союзников, готовых как бы обслуживать его оборонзаказ, да, безусловно, и поэтому он может как бы тоже зарабатывать еще какую-то дополнительную маржу, в том числе на войне, для того, чтобы, да, в том числе удерживать свою власть. Ну і тут вот закрываючы, Олесь, апошняе пытанне. Ты заглавіў сваё расследаванне «Ціхі тыл» і падраздзелу ёсць «Ціхая гавань», «Ціхая, ёсць там как бы такое адчуванне, што вот гэтую цішыню недоўга яна можа пратрымацца. Ну, паглядзім, як бы вось зараз цікавы паварот адбыўся в Украіне. Я маю на ўвазе, што змянілася цалкам рыторыка і дзеянні украінскіх уладаў, там Зеленскага і ягонай каманды ў дачыненні до Лукашэнкі. Бо раней яны, калі яны кіраваліся такой палітыкай не зліць деда, да, як это называюць, як бы не чапаць яго, каб толькі з беларускай тэрыторыі не ўвайшлі салдаты, то зараз яны займаюць супрацьлеглую пазіцыю, яны ўвялі персанальныя санкцыі супраць Александра Лукашэнкі, і ўвогуле ідзе размова пра тое, каб прыцягнуць яго, як мне здаецца, да крымінальнай адказнасці, што лагічна. Вот сёння, дарэчы, на гэтую тэму былы амбасадар Украіны ў Беларусі Ігор Кізім апублікаваў цэлы пост. Ці мусіць Лукашенко панесці крымінальную адказнасць за саўдзел у расійскай агрэсіі супраць Украіны і гэтак далей. Ён адказвае, што так, але як бы ці адбудзецца гэта ці не, як бы, але я думаю, што у украінскіх уладаў ёсць усе магчымасці, каб падаць пазоў супраць Лукашэнкі за саўдзел у вайне ў там міжнародны крымінальны суд. Ну і Ксенія, я ведаю, што вы рыхтуеце чарговы цікавы матэрыял ад бюро медыа. Заўтра павінен збыць. Да. Такі якую-нибудь заманушку закінеце такую, каб прыцягнуць увагу. Што там, пра што там? Я не буду раскрывать сегодня всех деталей. Его можно будет, наш материал, прочитать завтра на нашем сайте в 13:00 по минскому времени. Но могу немножко проспойлерить, что это будет очень классный эксклюзивный материал про одного из членов семьи Лукашенко. И прокомментируя его словами Александра Лукашенко, будет очень интересно.
Дзякуй вялікі. На жаль, развітваемся. Я скіроўваю ўсіх на сайт бюро медыа. Там ёсць і апошняе расследаванне за аўтарствам Алеся Ярашевіча. Ну і заўтра чакайце таксама, як кажа Ксенія, вельмі цікавае расследаванне ці там матэрыял, які таксама мы пакуль не ведаем пра што. Ну вот калі я спытаўся пра яго, і аж вочы засвяціліся такія, вот там дадзім, спадзяюся там, ладно, не буду нічога гаварыць. Дзякуй вялікі. Бюро медыа, заходзьце і подписывайтеся на YouTube канал Еврорады. До сустрэчы, жыве Беларусь. До свидания. Дзякую вам, до сустрэчы.